І ўсё-таки добра, што сёлета зіма цёплая ды бясснежная. Падворак чысціць не трэба. Летась завеі пляжылі яго па некалькі разоў на дню, толькі паспяваю сцежку пракладаць. Грубку паліш адзін раз за сотні, а печку дык увогуле дзён праз 4-5. Карацей, гэтая зіма ще якую палёгку дае вясковаму жыхару. Але часу на паўнавартаснае рыбацтва па-ранейшаму не стае, бо рознаякія справы ўсё роўна падпільноўваюць. Выйсце адное – выбраць найбольш прыдатны час для наведвання рэчкі і яго выкарыстоўваць. Ужо не раз казаў, што часцяком выходжу са спінінгам над вячоркам, што пешу, што на лодцы больш дзяўбуноў атрымоўваў менавіта пад сутоння. Але так было ў снежні, калі выпадала злавіць шчупака нават цёмначы. У студзені нешта змянілася. Перасталі мае самотныя соўданні быць плённымі, але правяраць раз-пораз дзяжурныя бухты працягваў. І вось нарэшце змены адбыліся ў адваротным кірунку. Зноўку шчупак пачаў выходзіць пад цемрыва. Выглядае гэта так. Стаіш спачатку без дзяўбуноў, прабівае джыгам розныя напрамкі, мо і калывалку пакідаеш. Потым праробіш тое самае ў некалькіх месцах і амаль безвынікова. Дзе спадабаецца больш, вырашыш сустрэць прыцемкі. І вось, назіраеш ужо, як рака пачынае варушыцца. Там-сям чуеш ці бачыш усплёскі, не моцныя, мабыць, малеча падскоквае. Неўзабаве атрымліваеш кантакты з рыбай. Калі б пасля іх не адбываліся дзяўбуны, падумаў бы, што некага выпадкова чапляю. Але зараз упэўнены, гэта шчупакі. Паведамляюць пра сябе яны па-рознаму. То вяршынка вудзільна знянацку пахіснецца, то пацягне яе нехта, то торкне вельмі хутка, звычайна ў той момант, калі за птушкамі назіраеш. І вось пасля ўсяго гэтага прыходзяць сапраўдныя дзяўбуны. А калі пашанцуе, то і зловы. Адчуванне, я вам скажу, надта хвалюючае. Калі чакаеш, што вось-вось, як гвазне мажны шчупак на паўзе, калі прынада падае да дна дагары нагамі. Ці ще мудрей, схопіць адразу на ўсплёск, калі гумка токі плюхнецца на паверхню. Вось так і праводзіш гэты чароўны перыяд у хваляванні ды чаканні. Высветліўшы, што вячэрні зімовы шчупаковы варушняк пачаўся зноўку, вырашыў, раней не варта і прыходзіць. Так цяперака і раблю. Вырушваю да ракі выключна над вячоркам. Нават шапку адмысловую прыдбаў з ліхтарыкам і на вяршынку свеціць падчас праводкі, і сцежку бабровую дапамагае знайсці між хмызоў ды трыснягоў, калі назад вяртаюся.